Нягледзячы на тое, што па выніках мінулага года Барановичы сталі лепшым горадам в области па тэмпах сацыяльна-эканамічнага развіцця і стварэнню спрыяльных умоў для бізнеса, праблемных пытанняў застаецца нямала. Адно з самых набалелых – стратныя прадпрыемствы. У горадзе іх 21%. І на думку старшыні Савета Рэспублікі Михаила Мясніковича, вінаватыя ў гэтым у першую чаргу кіраўнікі. Я считаю, что в Барановичском регионе как на уровне облисполкома, так и на уровне республиканских предприятий принижена требовательность к кадрам. И одним из протоколов, пунктов протокола, который мы записали, это в месячный срок дать оценку работы кадров руководителей конкретных предприятий, которые не обеспечивают задачи социально-экономического развития или какие-то целевые установки. Асаблівую увагу, падкрэслівалася на нарадзе, неабходна надаць рабоце тых прадпрыемстваў, якія ў свой час атрымалі значную дзяржаўную фінансавую падтрымку, але росту аб'ёмаў вытворчасці так і не забяспечылі. Да, есть у нас на сегодняшний день проблемы, в том числе и с выполнением социальных показателей социально-экономического развития. Но вместе с тем есть и положительные сдвиги в работе, которые есть в развитии города. Да прыкладу, значная работа была праведзена ў горадзе па ўцягненню гаспадарчы абарот маёмасці, якая доўгі час не выкарыстоўвалася. До конца 2018 года планируется увеличить оборот порядка 35-40 объектов недвижимости. На базе неиспользуемых объектов промышленных предприятий, в том числе на территории завершенного строительства Барановичского мясокомбината, сформировано 23 индустриальные площадки по созданию новых предприятий и производства. Кіраўнікі гарадскіх раённых прадпрыемстваў атрымалі магчымасць узняць набалелыя пытанні і атрымаць адказы на іх ад членаў прэзідыуму і прысутных намеснікаў міністраў. Разговор был достаточно конкретным, жестким, адресным, а не просто констатация где-то успехов и недостатков. Самое главное – видеть и находить те проблемы, которые требуют неотложного решения. Пасля пленарнага пасяджэння старшыня Савета Рэспублікі Михаил Мяснікович наведаў Барановичскі завод станкапрыладаў, якому зараз спрабуюць знайсці інвестараў. А таксама адно з найбольш праблемных гарадскіх прадпрыемстваў – Бархім, дзе, акрамя іншага, вось ужо шмат гадоў не могуць вырашыць пытанне пошуку сродкаў на знос недабудаванага шматпавярховага цэха. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».